У дзяцінстве я вельмі любіла назіраць за тым, як шые мой дзядуля. Але ў той момант у мяне нават і думкі не было, што я некалі буду гэтым займацца. Але менавіта так і сталася. І сёння для мяне моя работа як паветра, без якога я буду задыхацца. Маючы 10-гадовы прафесійны вопыт, я ўжо хачу не проста ствараць, а дзяліцца назапашанымі вопытам і ведамі. Таму я запрашаю ўсіх жадаючых у дызайн атэлье Кацярыны Пратасевіч на курсы кройкі і шыцця. Вы зможаце навучыцца шыць усё, ад простай спадніцы да верхняга адзення і вясельнай сукенкі. Вы будзеце ствараць цэлыя калекцыі, у якіх кожная адзінка будзе асаблівая, з душой, з іскрынкай. Сардэчна ўсіх запрашаю. Ваша Кацярына Пратасевіч.